сакраменте, вельбим Тебе в каждом моменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте, вельбим Тебе в каждом моменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте, о живый хлебе наш в Тым сакраменте. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. И с Духом Твоим. Співайте Пану новую песню, бо Ён учинив цуды. Перед вачима язычников объявил свою справедливость. Аллилуйя. Гэтымі словамі антифона на паход распачинаем святую імшу у пятую великодную неделю. Першая неделя месяца траўня, у нашей дыяцэзіі з'яўляецца неделей, днем асаблівым, днем маці. У асаблівы спосаб сёння молімся за наших матуляў, жывых і памерлых, выпрошваючы патрэбныя дары, патрэбныя ласкі, напэўна, дзякуючы за дар мацярынства, за пакліканне быць мамай. Але успамінаем і пра нашых памерлых матуляў, просячы для іх ласку неба. Братоў праваслаўных сёння віншуем з Вялікаднем, а падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Бутурля Чеславы у 11-ю гадавіну пасля яе смерці, Яна і для Балбатун Яніны у 13-ю гадавіну. Каб годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на свяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, и вас, браты и сестры. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Ангелус
Тебе, прославляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой славы Твоей. Ане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Ане Сыне Единородный, Иису Христе, Иису Христе, Gloria, и на сердце Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи свету, прими моление наше. Сидишь праворучайца, смилуйся над нами. Благи Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым ухвалим Бога Отца. Молимся. Усемогутный вечный Боже, неспынно узмацняй нас у нас дзеяння пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогай Твоей ласки принесли багаты плён добрых учынкаў і дасягнули радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі Саул прыйшоў у Єрусалем, ён спрабаваў далучыцца да вучняў, але ўсе баяліся яго і не верылі, што ён вучань. Тады Барнаба ўзяў яго і прывёў да апосталаў і сказаў ім, як у дарозе ён убачыў Пана і што Пан казаў яму, і як у Дамаску адважна прапаведаваў у імя Езуса. Як разам з імі ён выходзіў і ўваходзіў у Єрусалем і адважна прапаведаваў у імя Пана. Размаўляў таксама і спрачаўся з эліністамі, якія хацелі забіць яго. Даведаўшыся пра гэта, браты адвялі яго ў Цэзарыю і паслалі ў Тарс. А касцёл па ўсёй Юдэі, Галілеі і Самарыі меў спакой, развіваўся і жыў у боязі перад Панам і напаўняўся суцяшэннем Святога Духа. Гэта Слова Божие. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Тебе,
Виконаю обіцяння перед тими, хто боїться Його. Нехай споживають бідні і насичаються. Нехай хвалять Бога тия, хто Його шукає. Нехай серце їхнє живуть навеки. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Успомнить и навернуться до Пана все межи земли. И поклонятся перед Тобою все племены язычников. Только Ему будут поклоняться у всех, кто спит у земли. Перед Его обличием упадут все, кто обертается в пыл. Але душа моя будет жить для Его. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Потомство мое будет служить Ему. Наступному поколению будут рассказывать про Пана и обвестить Его справедливость народу, яки народится. Это учинил Пан. Тебе, Пане, я прославлю на великим сходе. Читание первого послания святого апостола Яна. Дети, не будем же любить словом тимовою, але учинком и правдою. И по гэтым познаем, что мы от правды, и с упокоем передим наше сердце. Бо коли сердце наше осуджает нас, то Бог больше за сердце наше, не ведая усё. Умилованные, коли сердце наше не осуджает нас, то мы маем отвагу перед Богом. Об чым не попросим, атрымаем ад Яго, бо захоўваем заповеди Ягоныя и робим тое, что Ему подобается. А заповедь Яго такая, каб мы верили у имя Сына Яго Иисуса Христа и любили один одного, як Ён загадаў нам. И кто захоўвае заповеди Ягоныя, той живе у Богу, а Бог у ім. И по духу, якого дал нам, мы доведываемся, что Ён живе у нас. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Заставайтесь во мне, а я у вас, скажет Пан. Кто застанется во мне, той приносить богатый плен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час Jezus сказал своим учням: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галинку во мне, якая не приносит плоду, Ён адразае, и кожную, якая дае плод, Ён очищае, каб давала еще больше плодов. Вы уже чистые, дякуючи слову, якое я сказал вам. Заставайтесь во мне, а я у вас. Як галинка не может принести плоду сама себе, коли не застанется у виноградной лозе, так и вы, коли не будете во мне.
Я виноградная лоза, вы галины. Хто застаецца ува мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён. Бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ува мне, будзе выкінуты вон, як галінка, і засохне. І збіраюць іх і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ўва мне, і слова мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым уславіцца Айцец мой, калі вы прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі. Гэта слова Пана. Похвалёны Иисус Христос. Деток запрашаем ближэй. Будем сегодня разважать Божие Слово. Одразу ж перенесемся с вами думками где-нибудь в теплую краину, какую-нибудь Испанию, ці Италию, где расце шмат винограду. Может, здесь на картинках, в книгах, ці в интернете бачили виноградники, великие виноградники, где расце виноград. Бачили ці не? Бачили, не? Добра. Каб гэты виноград вырас, трэба спачатку яго што? Посадить. Ёсць чалавек або некалькі чалавек, якія даглядаюць, допустим, один чалавек, які даглядае гэты винограднік, садзіць яго, не ведаю, напэўна, палівае, яго даглядае, каб вырас прыгожы, смачны виноград. У сённяшнім Евангелі Езус называе сябе виноградной лозой, таким, скажем, виноградным кустом. А таким виноградаром, таким человеком, який доглядає гэты виноградник, хто з'являється, як ви думаєте? Хто з'являється таким? Фермер. Не, Пан Бог. Пан Бог з'являється таким виноградаром у нашем житті. А виноградом, гэтымі горстями винограда, з'являємося кожны з нас. Кожны з нас з'являється таким, скажем, виноградом паводле сённяшняга Евангелия. Виноград, калі вырастае, яго дзесьці, скажем, складзіруюць, прывозяць у магазин. Бачылі ў магазине виноград? Бачылі. Прыходзілі з бацькамі, куплялі, напэўна, виноград. Ён заўсёды такі прыгожы ці не? Ці выбіраем там дзесьці, это нам не падабаецца, ветачка, возьмем лепшую, смачнейшую. Рабілі так ці не? Так, прыходзім і выбіраем, каб гэты виноград быў лепшы. Бо дзесьці там может быть трошки побитый, может быть нават и гнилый гэты виноград. Еще темы фрукты, скажу вам так. Бо так само мы можем быть побитые грахом, дзесьці можем, скажем, быть внутры несмачныя, бо за граху не такие прыгожыя, скажем, як паводле сённяшняй Евангелія гэты виноград. Да чаго ўсё гэта вяду? Што купляючы виноград, мы прыходзім дадому, не? Адразу ж яго ядзім ці не? А што робім з виноградом? Мыем. То есть очищаем, так? Так, не яму брудны виноград, але яго очищаем. Так. І калі мы, напрыклад, забрудзімся духоўна, грэх увайдзе ў наша жыццё, то очищаемся праз сакрамент споведзі, каб мець у сабе Божую ласку, каб далей узрастаць, каб прыносіць гэты добры плод, каб, скажем, быць такім смачным, вкусным, прыгожым виноградам у жыцці. Добра. Напэўна, ўжо сказалі, каб гэты виноград узрастаў, то павінна быць шмат сонца, цеплыні, там, напэўна, вільгаці, вады. А каб нам узрастаць як Божым дзецям, што патрэбна? Божая што? Божая ласка. Так. Павінны ўзрастаць у Божай ласцы. Але сёння Езус называе сябе винограднай лозой. Калі мы будзем трымацца моцна Бога, то будзем, скажем, гэтым прыгожым виноградом. Будзем прыносіць гэты добры гэты добры плод, будзем, скажем, таким смачным виноградом у жыцці. Але запытаем, як мы можам трымацца гэтай винограднай лозы Езуса Христа? Чулі адказ у сённяшнім другім чытанні.
спаўняючы Божыя запаведзі і выконваючы Божыя наказы і жывучы паводле Божага Слова, то есть выконваючы Божую волю. Калі так сапраўды будзе, тады сапраўды будзем у гэтым жыцці быць такім смачным вінаградам. Езус Христос будзе нашай лазой, а Бог Отец будзе такім вінаградарам, які будзе, скажам, нас даглядаць і будзе таксама можа нас ачышчаць часамі, каб мы прыносілі большы плён у жыцці. А калі будзем, скажам, такім дрэнным вінаградам, то гэтая галінка адсохнем ад гэтай вінаграднай лазы і нас выкінуць, як чулі ў сённяшнім Евангелі, і спаліць. Таму жадаю сабе і вам, каб моцна трымаліся Езуса Хрыста, які з'яўляецца вінаграднай лазой, які дае нам гэтую Божую, дае нам патрэбныя ласкі, дае нам патрэбныя сілы у сённяшнім жыцці, у сённяшнім свеце. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца ўсямагутнага, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, народжанага ад нестворанага, адзінага суднага Отца, праз якога ўсё сталася, і Он дзеля нас людзей, дзеля нашых стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляе праз пророку. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, жыцця вечнае ў чым свеце. Сёння таксама асаблівы дзень для двух нашых кандыдатаў, якія сёння стануць міністрантамі літургічнай службы алтара узбагаціцца. Таму цяпер няхай падыдуць тыя, якія павінны быць прызначаны міністрантамі. Дарагі ксёндз пробашч, ад імя гэтых хлопцаў прашу дапусціць іх да літургічнай службы і ўдзяліць ім Божае благаслаўленне. Ці ўсведамляюць яны вялікую годнасць міністранта і яго абавязкаў? Яны былі гэтаму павучаны. Дарагія кандыдаты, пасля гадавой падрыхтоўкі, прызначаючы ваша шчырае жаданне, дапускаю вас да выканання службы міністранта у літургічнай супольнасці. З гэтага часу можаце насіць святую кнігу, а таксама крыж, пераможнасцях нашай веры. Будзеце даваць знакі званкамі, падаваць ахвярныя дары, а таксама на праслаўленне Бога насіць кадзіла і святло. Цяпер адбудзецца благаслаўленне помш, асвячэння. Молімся. Благаслаўлёны Ты, Божа, бо ўчыніў свайго адзінароднага Сына найвышэйшым і вечным святаром новага запавету. Ты таксама выбіраеш людзей, каб яны былі распарадчыкамі Тваіх таямніц. Ты ўзбагачаеш сваім благаслаўленнем гэтыя шаты, прызначаныя для цэлебрацыі святых абрадаў. Учыні, няхай Твае слугі апранаюць іх з пашанаю і святым жыццём выяўляюць тое, што будуць здзяйсняць падчас літургіі. Праз Хрыста Пана нашага.
Прыміце комжу на знак, што вы дапушчаны да службы міністранта. Цяпер старэйшыя міністранты дапамагаюць сваім малодшым братам налажыць комжу, каб праз гэты вонкавы знак прыняць іх у шэрагі міністрантаў парафіі Лідафара, у шэрагі гэтага войска, якое чыстым сэрцам будзе служыць Богу. Дарагія міністранты, для умацавання вашай волі складзіце цяпер перад усёй нашай супольнасцю свае абяцанні. Я Гойць Александр. Я Курко Владислав. Дзякуючы Христу Пану за ласку покликання до міністранта, обіцяю святые учинки міністранта виконувати побожно, рубливо і радостно на хвалу Божию і для радості парафіальної супольності. Амен. Хвала Богу. Да Бога, які паяднаў нас з сабою у сваім умілаваным Сыне Езусе Христе, ўзнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цело, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за людзей, якія празмерна клапоцяцца аб сваім дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай воляй. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце пакаяння і паяднання. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Перажываючы Дзень Маці, молімся за нашых матуляў, просячы аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, аб дарах Духа Святога для жывых, а для памерлых аб ласцы вечнасці. Цябе просім. Молімся таксама за нашых братоў праваслаўных, якія сёння адзначаюць свята Ўваскрасення Пана. Няхай воскрослы Христус напоўніць іх сэрцы радасцю і супакоем. Цябе просім. Молімся за новых міністрантаў, таксама за літургічную службу алтара нашай парафіі, таксама, можа, за маладых хлопцаў, якія хочуць, але, можа, яшчэ часамі баяцца прыйсці, ці дзесьці, можа, маюць гэта ў сэрцы пакліканне, каб не баяліся, каб гэтая Христовая адвага у сэрцы была і з радасцю служылі пры алтары Пана. Цябе просім. Молімся аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Чаславы Бутурля ў 11-ю гадавіну пасля яе смерці, для Яна, таксама для памерлай Балбатун Яніны ў 13-ю гадавіну пасля яе смерці. Цябе просім. Божа, Ты праз смерць і ўваскрэсенне свайго Сына заключыў запавет з чалавецтвам, выслухай нашыя малітвы і кіруй намі, каб нашы ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую мы вызнаём праз Хрыста Пана нашага. Отче безконца добрый, Тебе покорно просим, через Твоего Сына, дай нам знак любви, сильно и обдари, что мы на белых носим, Ты прими наш память и благослови, научи нас любви,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру на прославлении хвалу имя Своего, а так само на користь нам. Боже, Ты працудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва па ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Хосанна, Хосанна, на вышинях, благословенный, приходит имя Пана, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. А Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвалу. Успоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром, допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надійного воскрешення, про Бутурля Чеславу, Яна, про Балбатун Янину і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным.
у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юсофом, її обранником, со святими апостолами и всеми святыми, которые спрадвеку подобались Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празусе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Пане, збав нас від усього злого, дай ласково супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, як ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя Збавцю нашого Ісуса Христа. О Твоє владарство. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкаво згодна з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа.
теплый твоя любовь. Ты меня запалил, ты зорью, я открыл тебе на дом, твой безмежно добрый Дух Святый. Для меня слышал, як дождь теплый твоя любовь. Для меня запалил ты взор миллион, я открыл тебе на дом, твой безмежно добрый Дух Святый. Для меня слышал. Близко ты, а я шукаю Духа Твоего. Чую легкий стук у двери сердца моего. У ветры тихий сидишь. Ты зразуметь мне даешь, что як дождь теплый твоя любовь. Для меня запалил ты взор миллион, я открыл тебе на дом, твой безмежно добрый Дух Святый. Для меня слышу, як дождь теплый твоя любовь. Для меня запалил ты взор миллион, я открыл тебе на дом, твой безмежно добрый Дух Святый. Для меня пришел. Христос, скала на ёй стою, не похиснуся, не упаду. Посыпкою в житті моїм, завсёды побач ён один. Молимся, просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил на святейшим сакрамента, и ученика п'йону, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах, раз Христа Пана нашого. Пані Єзу, про заступництво Марії, Матці Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народинів, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу дай його батькам любов і відвагу,
каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем душпастарскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай нестомнай дапамогі, у аўторак беззаганнага зачацця на свяцейшай Панны Марыі, у сераду Маці Божай ружанцовай, у чацверг Маці Божай міласэрнасці, у пятніцу Маці Божай шкаблернай, у суботу благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі і ў нядзелю ў 18 гадзін нараджэнне на свяцейшай Панны Марыі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем сёння першая нядзеля месяца, нядзеля адарацыйная, пасля святой імшы адарацыя Найсвятейшая сакраменту да гадзіны 13, а пасля святой імшы о гадзіне 13 урачыстая працэсія і змена ружанцовых таямніц. Сёння дыяцэзіяльны дзень маці, молімся ў інтэнцыі нашых матуль, дзякуючы Богу за іх мацярынскае сэрца. 3 мая успамін святога Александра. Свае імяніны у гэты дзень святкуе ксёндз біскуп Александр Кашкевіч, пастар нашай дыяцэзіі. Запрашаем таксама да супольнай малітвы у інтэнцыі дастойнага імянінніка. 6 мая свята святых Філіпа і Якуба апосталаў. Гэта першы чацверг месяца. Молімся аб шматлікія святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтых інтэнцыях распачнецца о гадзіне 17:30. 7 мая, першая пятніца месяца, аддаем пашану Найсвяцейшаму сэрцу нашага збаўцы Езуса Хрыста. Набажэнства адбудзецца пасля святой імшы о гадзіне 9. 8 мая успамін святога Станіслава, біскупа і мучаніка, а 9 мая дзень малітвы за ахвяры Другой сусветнай вайны і аб супакоі на ўсёй зямлі. Месяц мая асаблівым чынам прысвечаны малітве да Маці Божай, таму заахвочваем да ўдзелу ў маёвых набажэнствах, якія адбываюцца праз увесь месяц май, штодня ў нашым касцёле ў 8:30 з раніцы пасля супольнага ружанца і увечары о гадзіне 18. У нядзелю набажэнства маёвае пасля імшы о гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на маёвым набажэнстве ў касцёле, заахвочваем адпраўляць гэтае набажэнства пры прыдарожных крыжах і дома ў сваіх сем'ях. Сёння пры выхадзе з касцёла і ў закрыстыі заахвочваем браць і чытаць каталіцкую прэсу, новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». З нагоды святаў Вялікадня складаем нашым братам і сёстрам праваслаўным сардэчныя пажаданні. Няхай святло Васкрослага Хрыста асвятляе дарогі нашага жыцця і яднае нас усіх у вызнаванні адзінай веры. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці таксама нашай парафіі. Дзякуем усім вам, дарагія мае, за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі, малітвай. І даручаем вас усіх Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў з веры прыміце Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Отче Господи, годна чти, солью до небес ведешь брат, ну и сроги нам верных ти, дай силы помочь зесли нам, еднему в Троице владцы зем, нех będzie chwała w każdy czas, niech on wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсёды, і на віки вічні. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсёды, і на віки вічні. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсёды, і на віки вічні. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Похвалений Єсус Христос.